Многія саромеюцца пачаць размаўляць па-беларуску, таму што баяцца рабіць памылкі. Кажуць: Ну дык, калі размаўляць, то як Купала ці Колас, напрыклад. беларусы перфекцыяністы. Ну што тут паробіш? Але Купала і Колас, якія лічацца стваральнікамі беларускай літаратурнай мовы, таксама не адразу дасягнулі ідэалу. Купала пачынаў пісаць па-польску, а Колас па-расейску. І калі перайшлі на беларускую мову, то трасянілі, зразумела, па сучасных мерках. Увогуле лічыцца, што няма людзей, якія ў жыцці гавораць выключна на літаратурнай мове, што жывая мова напоўненая наватворамі, дыялектызмамі, запазычаннямі. 100 гадоў таму, калі наша літаратурная мова толькі заканчвала фармавацца, гэта было відаць і ў вершах, і ў газетах. Цямнее край зубчаты бору, і чэ, забыўшыся, рука, заміж персідскага узору, цвяток радзімы, Васілька. Напісаў Максім Богданович, які б сённяшні рэдактар прапусціў бы класіку слова «цвяток». Открываем газету «Наша Нива» за 1906 год и читаем верш Якуба Коласа «Расейские образы». Куды ни глянь, одно и тое, усюды стрельбы и шнуры, стоять па пары и па трое на перекрестках каўняры. Аж у вачах яны мігцяцца, усюды іх, як прусакоў. Куды пайсці і где схавацца ад гэтых рыл і каўняроў. Канечне, класік ёсць класік. Напісаў так, што і праз 116 гадоў гучыць надзённа, але пільны чытач паправіў бы яму перекрестак на скрыжаванне, а где на дзе. 11 траўня 1907 года свой верш «Касец» даслаў у нашу Ніву Янук Купала. Чытаем. Смерць таму, хто не зышоў, касой рэзалі ў рагоў. Пяюць птушкі пад вакном, лепшай долі даўно ждём. Сёння вучні ў школе за гэтае ў рагоў і ждём дакладна знізілі б адзнаку. На суседняй старонцы апавяданне Францішка Багушевіча, дзе класік піша: «А што ты знаеш аб гэтым дзеле?» Вядома, сёння мы б яму паправілі гэты сказ: «А што ты ведаеш пра гэтую справу?» Крыніцай жывой мовы была рубрыка, у якую сваю карэспандэнцыю дасылалі жыхары беларускіх вёсак і мястэчак. З Вілейскага уезда нам піша адзін народны вучыцель аб сваім цяжкім палажэнню. Сёння гэтая фраза гучала б так. З Вілейскага уезда нам піша адзін настаўнік пра сваё цяжкае становішча. Наступны допіс. У Вільні паліцыя хацела зрабіць обыск на Радунскай вуліцы, але двое людзей, што там былі, зачалі адстрэлівацца. Сёння мы б сказалі не обыск, а ператрус. І не зачалі адстрэлівацца, а пачалі адстрэльвацца. Да чаго я прыводжу ўсе гэтыя прыклады? А да таго, што, як сказаў Олег Трусаў, не бойцеся лупіць на трасянцы. Купала і Колас не баяліся і сталі класікамі беларускай літаратуры. Жыць цікава, а з беларускай мовай жыццё можа быць яшчэ цікавейшым. І сёння пра беларускую мову мы паразмаўляем з сябрам праўлення таварыства беларускай мовы Лявонам Маліноўскім. Прывітанне, Лявон. Здароў. Лявон, вось кажуць беларусы такія малаэмацыйныя людзі. Вось калі ўзяць нашу мову, то як яна можа адлюстраваць эмацыйныя мы ці не? Кожная мова адлюстроўвае нейкім чынам, адлюстроўвае ўсе розныя аспекты чалавечых эмоцый. Усю гамму. Кожная мова, так, ну і беларуская вядома, толькі што беларуская мова мае яна адрозніваецца тым, што яна цяпер у перыядзе заняпаду. І таму, вядома, яе мала чалавек ведае. Мала людзей ведае беларускую мову, і таму мова абслугоўвае ўсё меншыя і меншыя сферы жыцця. Самая галоўная сфера жыцця, дзе мова развіваецца і паказвае сябе лепш за ўсё, гэта, вядома, дом. Гэта дом, гэта штодзённае маўленне, каб мова жыла, каб мова існавала, развівалася і проста не памірала. Перш за ўсё, самае
важнае гэта штодзённае маўленне. Бо іншы раз кажуць, там пытаюцца часта, што як такое наогул сталася, што беларуская мова, не маючы статусу дзяржаўнай, так доўга пражыла. Або статус дзяржаўнай мовы не абавязковы, каб мова жыла. Ёсць мовы, напрыклад, мова ідыш. Яна без усялякага дзяржаўнага статуса у Злучаных Штатаў, яе носьбітаў кожныя 20 год, здаецца, каб не памыліцца, кожныя 20 год прыбаўляецца ўдвая. Не абавязкова мець дзяржаўны статус, каб мова жыла. Самае галоўнае, каб людзі гаварылі на ёй дома. З мовай ідыш мы бачым, што людзі проста упарта трымаюцца гэтай мовы, і яна расце і жыве. А без беларускай? Але што тады носьбітаў мовы ідыш матывуе, каб не выракацца, не цурацца сваёй мовы, а папулярызаваць яе, пашыраць, ужываць? Ну, мабыць, любоў да свайго проста. Гэта мамы лошын, так? Як гэта на ідыш называецца. Гэта матчына мова, проста любоў да свайго і адчуванне суверэнітэту сябе, свайго суверэнітэту. Так, ось мне здаецца часам, што ў нас можа іншае адчуванне суверэнітэту. Мы думаем пра дзяржаўны суверэнітэт увесь час. І вось як прыйдзе беларускамоўная дзяржава, то ўсе раптам пачнуць па-беларуску гаварыць. На маю думку, істотны перш за ўсё свой уласны суверэнітэт, суверэнітэт тваёй сям'і. Гэта я выбіраю, на якой мове гаварыць. Мне ніхто не змушае мяне, ніхто мне не дае загад. Так, ніхто не загадвае, на якой мне мове гаварыць. Гэта я выбіраю, на якой мне мове гаварыць. Ва ўвесь час гісторыі беларускай мовы былі такія людзі, якія гэта адчувалі. Вось такія, як Ларыса Геніуш, напрыклад, так? Што яны гаварылі па-беларуску, бо гэта наша матчына мова, бо гэта наша мова, і мы на ёй гаворым, і мы яе выбіраем. Той мамы лошын. Вось тое, што называецца на ідыш мамы лошын. Як табе здаецца, за мяжою мы, калі апынуліся беларускамоўныя людзі, што можа быць яшчэ такім матыватарам і такім нейкім свяцілам, да якога мы можам імкнуцца, вывучаючы мову? Ну, таму што прагматычны нейкі чыннік тут жа, напэўна, знікае. Але беларускамоўныя людзі цяпер усюды за мяжой. На Беларусі яны таксама за мяжой, бо беларускамоўныя асяродкі ўжо амаль зніклі. Яны ўжо амаль зніклі. Вось яны яшчэ, можа, там-сям раскіданы. Нават калі яны ёсць, дзесьці там яны, так, вядома, ёсць вёскі, так? Ёсць вёскі, гэта беларускамоўныя асяродкі, старыя, традыцыйныя. Але сувязь паміж імі ўжо пераважна страчана. І таму беларускамоўны чалавек заўсёды за мяжой, і тут няма розніцы, ці ты ў Польшчы, ці ты ў Беларусі. Зусім няма ніякай розніцы. Часам вельмі часта людзі ведаюць мову на такім узроўні сярэднім, газетна-журнальным, можна сказаць. Ну так, гэта такі газетны жаргон, можна сказаць. Ну так. Так, яны размаўляюць, іх мова камунікатыўная, але ці яна цікавая, ці яна адметная, наколькі яна вось такая самабытная. Ну, самае галоўнае ў мове гэта якраз прастамоўе. Так, тое, што мы кожны дзень мы сутыкаемся ўвесь час з нейкімі эмоцыямі, так? І мы гэтыя эмоцыі неяк выражаем. Таму, ну вот самае галоўнае гэта вось гэта нашае штодзённае жыццё, гэта рэальнасць мовы. Ну, напрыклад, можна прывесці такія прыклады, што ёсць некае дзеянне. І гэтае дзеянне можа патрабаваць дадатковага дзеяння, некай эмацыйнай напругі, каб апісаць, напрыклад, як у вас у сям'і гавораць знайсці штосьці выпадкова, альбо не адразу заўважу, тое, чаго проста так навідавоку няма. Выпадкова знайсці, з цяжкасцю знайсці. З цяжкасцю знайсці ў нас кажуць апоркаць, калі доўга-доўга шукаць, і нарэшце апоркаць. Ну, апоркаў. У каморы там не ведаю. Гундзюк. Так, кумпяк. Так, апоркаць, там ёсць яшчэ апароць. Апароць ёсць яшчэ як варыянт. Апораў там хтосьці, штосьці, так, там гэта ў дубоўкі, здаецца, баравікі. Ён пісаў, што апаролі баравікоў там у лесе. Так, пароцца, поркацца і апоркаць, і апароць. Спанатрыць. Спанатрыць, вельмі больш цікавае адметнае слова. Кніжнае больш, гэта больш кніжнае слова, якое, ну, у паэзіі Янкі Купалы мы можам сустрэць. А як сказаць, зрабіць штосьці з цяжкасцю? Аспект цяжкасці. Зноў давайце звернем проста ўвагу на аспект цяжкасці, будзем да ўсіх словаў яго. Ёсць такое слова агораць. Гэта зрабіць з цяжкасцю. А як сказаць штосьці з цяжкасцю іншае? Напрыклад, прыйсці з цяжкасцю. Прычаўпацца? Ну вось, прычаўпацца, прычаўпіся, прывалачыся. Прывалачыся. Так, і тут хадзіць з цяжкасцю, гэта заўсёды, можна сказаць, валачыся, абвалачыся вакол вунь Белага дома. Гэта аспект цяжкасці, ёсць аспект нейкай радасці, аспект эмоцый.
людскіх звычайных эмоцый. Варта просто пра гэта думаць пра свае эмоцыі, чаго мне цяпер не стае. Я увесь час думаю, што хачу сказаць нешта больш эмацыйна, і мабыць, забыўся некае слово. Забыўся, бо забыўся так, бо каб не забывацца, добра было б мець вакол сябе асяродак, так, трэба, каб жылі побач суседствы, сем'і, якія ўсе побач гаварылі па-беларуску. Тады б мова не забывалася, тады б гэтыя словы, бо яны выветрываюцца, так, там Беларусі рускамоўнае асяроддзе, тут у Польшчы польскамоўнае асяроддзе. Калі няма асяродкаў, яны гэта выветрываюцца, і тады чалавеку цяжка гаварыць, як мне цяпер, напрыклад, калі няма кругом атачэнне, так, беларускамоўнага. Лявоне, а што, як жа ж вывучаць, узбагачаць гэтыя эмацыйна фарбаваныя слоўцы ў нашым лексіконе? Што тут можна рабіць? Гэта, напэўна, пазваніць да бацькоў, да бабуляў, дзядуляў? Перш за ўсё. Так, трэба успомніць. Калі хтосьці меў шчасце змалку гаварыць па-беларуску, хтосьці меў шчасце, каб яго заахвочвалі змалку гаварыць па-беларуску, дома вучылі. Калі хтосьці меў шчасце вучыцца дома па-беларуску, той можа так, той мае вялізную перавагу, вялізны прывілей ад гісторыі. Гэта проста чалавек, які нарадзіўся з прывілеем. Гэта ён, які змалку увабраў у сябе унікальныя веды, якіх ён ні ў воднай школе ў свеце не здабудзе. Перш за ўсё, гэта абшукаць, як Якуб Колас казаў, усе каморкі сваёй памяці. Калі не памятаеш, тады тэлефанаваць бацькам, дзядам, цёткам, дзядзькам, тэлефанаваць, прыязджаць, але б за ўсё прыязджаць і проста жыць у рэальнасці беларускай мовы. Калі у кагосьці ёсць магчымасць яшчэ паехаць у моўны асяродак і там трошкі пажыць, трошкі як выкупацца стыхіі беларускай мовы, як прыгожа ты сказаў, то той мае шчасце. Я, дарэчы, таксама так рабіў у Беларусі. На некалькі дзён здаралася там прыехаць у вёску, пагаманіць з суседзьмі, і тады мне адразу, я 3 дні там пабыў, і пасля гэтага гаварыць рабілася лягчэй, і мова больш жывая і больш развітая, больш багатая, маўленне больш багатае рабілася. Так, што яшчэ? Напэўна, можна выпісваць слоўцы з літаратуры. Перш за ўсё літаратура. Так, крыніцы гэта асяродкі мовы, найважнейшая крыніца. Другая важная крыніца гэта літаратура. Мова класікаў перш за ўсё. Тут яшчэ вельмі дадаецца адзін аспект, што мова літаратуры таксама пашырае нашае маўленне рэгіянальна, бо так ад сям'і мы ведаем там свае рэгіянальныя асаблівасці, а мова літаратуры нас трошкі пашырае нашы моўныя гарызонты, і мы ўжо ведаем, напрыклад, той самы Янка Купала, ён мог ужываць адначасова розныя варыянты, рэгіянальныя варыянты аднаго і таго слова. Мова паэзіі, так, яна таксама, беларуская мова паэзіі, яна карыстаецца побытавай мовай, але яна пераносіць яе часта ў высокі рэгістр. І вось гэтае практыкаванне вельмі карыснае. Напрыклад, мне вельмі падабаецца вобраз палітага потам і кроўю шнура. Што такое шнур? Гэта побытавае слово. Шнур гэта тое самае, што загон, частка гоняў. Так, гэта частка поля, раллі, некая палетка, які называецца ў адным месцы загон, так, годны загон Беларусі, так, гэта Янка Купала. Лапік зямлі, так. Тут не згадалася, што ў сельсавеце ёсць шнуравыя кнігі ў нас кажуць. Так. Гэта гаспадарчыя пазямельныя кнігі. Вось, так ёсць. Якраз тое. Тут ужо іншы аспект. Так, тут побытавае слово пераходзіць у канцылярскую. У канцылярскую. Тут быт. Літаратуры таксама вельмі добра захаваліся вось гэты рэгістр гутарковага маўлення, бо той жа Янка Купала, напрыклад, калі свае п'есы пісаў, то там многа гэтай гутарковай мовы. Калі камусьці не стае з сям'і, ён можа вучыцца там. Але гэта цяжэй, гэта трэба выцягваць мову з кніжак, яе трэба выцягваць, яна там ляжыць адлогам. Яе трэба адтуль выцягваць. Але паўлінка можа быць проста неверагодным падручнікам для такой побытавай лексікі, афарбаванай эмацыйна. Толькі трэба не проста чытаць, але трэба чытаць і паўтараць, пераносіць у сваё маўленне. Мне падаецца часам, што сучасныя людзі могуць патрабаваць нават тлумачэння некаторых момантаў, там, аспектаў. Так слоўнікі ёсць. Я заўважаў. Людзі, калі не разумелі нейкага слова, казалі, а гэта дыялект, а гэта паланізм, а гэта яшчэ штосьці. А гэта часцей за ўсё няпраўда.
Некаторыя словы ёсць у слоўніках. У слоўніках ёсць усё. Гэта трэба Але проста ў знайсці. слоўніку літаратурнай мовы мы можам знайсці такія слоўцы, у тым ліку, якія для некаторых Ну могуць так, падацца гэта рэгіяналізмамі праўда. альбо гістарызмамі. Калі вы дома не размаўляеце па-беларуску, дык для вас усё будзе дыялектам тады. Бо проста трэба гаварыць дома, і гэта проста можа быць проста звычайнае прастамоўе, так? А прастамоўе, як я заўсёды кажу, паўтараю, прастамоўе гэта самы важны рэгістр мовы. Вось гутарковы стыль, тое, што ў школе называецца гутарковы стыль беларускай мовы, гэта прастамоўе. Мова жыве перш за ўсё на ўзроўні прастамоўя, так? Калі ёсць нейкае месца, дзе жывое прастамоўе дадзенай мовы, дзе людзі гавораць на гэтай мове дома, у дадзеным выпадку па-беларуску дома, то тады мова будзе жыць. Калі такія асяродкі страчваюцца, ну тады, на жаль, мова з цягам часу знікае, яна перш пераходзіць у стан, тое, што у польскай лінгвістыцы называецца вегетатыўнай. Вегетатыўны стан гэта, напрыклад, лацінская мова. Яе ўвесь час нехта ведае ў свеце. Ёсць людзі, якія на ёй могуць гаварыць. Ёсць кнігі на гэтай мове, іх можна чытаць. Вось, але дома ніхто не гаворыць, і яна не развіваецца. Гэта называецца вегетатыўны стан мовы. І калі знікаюць асяродкі, то мова пераходзіць у вегетатыўны стан, а потым можа і зусім знікнуць. Калі яна не падтрымлівае ніякага аспекту, лаціна падтрымлівае там цывілізацыйны аспект навуковы, так яна перадае некія сэнсы істотныя для цывілізацыі. А калі некая мова не мае сваёй дзялкі, так, не мае свайго месца, якое яна абслугоўвае, ну, некія там шумерскія мовы, дык яны і зніклі з уздром. Лявоне, глядзі, людзі, мы, якія не могуць паехаць у Беларусь і вось занурыцца ў гэту атмасферу беларушчыну натуральную, мы фактычна з'яўляемся, можна сказаць, сіротамі, таму што мы не можам паспрыяць там беларускай мове, праявіць нашу цікавасць, якая б, напэўна, нешта б там дапамагла, магчыма, для статусу беларускай мовы. І там беларуская мова без нашай увагі таксама, як сірата, знаходзіцца ў Беларусі, натуральная беларуская мова, так, у вёсках, там, дзе жывуць яшчэ нашыя бабулі. Як нам пераадолець вось гэты крызіс? Мы нібыта на двух берагах знаходзімся. Ну што мы можам зрабіць? Нам трэба развіваць беларускамоўныя асяродкі там, дзе мы ёсць. Мы павінны перш за ўсё самі вывучаць беларускую мову, успамінаць беларускую мову. Ёсць матэрыялы, слоўнікі, ёсць сувязь з роднымі, перш за ўсё. Можна заўсёды патэлефанаваць і спытацца. Шкада, што нельга паехаць у нейкі асяродак, які існуе. Але калі няма магчымасці паехаць у асяродак, які існуе, трэба ствараць асяродак тут, вакол сябе. Што значыць асяродак? Асяродак гэта я, мая сям'я, мае дзеці і мае суседзі, якія таксама гэтак жа сама сям'я, дзеці, моладзь, так, якая вакол гэтага асяродку. Некія старыя, якія вакол гэтага асяродку круцяцца. Вось такія асяродкі, калі такія асяродкі будуць новыя стварацца, калі створыцца хоць адзін такі асяродак дзесьці, то гэта будзе ўжо пачатак адраджэння. Гэта будзе пачатак адраджэння. Калі створыцца хоць адзін новы асяродак, то старыя ёсць, дзякуй Богу. Хай яны як мага даўжэй. У Польшчы таксама яны ёсць, дарэчы. У Польшчы ёсць старыя асяродкі, на Падляшшы ты можаш яшчэ туды паехаць. Ёсць беларускамоўныя вёскі. Калі створацца новыя асяродкі беларускай мовы, наладзяцца сувязі паміж новымі і старымі асяродкамі беларускай мовы, то гэта тады будзе гарантыя жыцця беларускай мовы. Таму, паважаныя сябры, каб наша мова жыла, на ёй трэба размаўляць чым часцей. І перадусім, як раіць наш госць Лявон Маліноўскі, дома. Дакладна.